падабаецца гэтая серыя гульняў, але так выйшла, што у вас няма грошыкаў на гэтыя гульні, усялякае бывае, нават калі яны на распродажы, як зараз, то по гэтаму сусвету арыгінальна ёсць як мінімум адна гульня, падаецца, а можа нават дзве, якія бясплатныя. То бок вы можаце іх набыць усімі абсалютна бясплатна і пагуляць, калі вам хочацца атрымаць гэты нейкі такі досвед. Гэта чарадзейнае шоу гаспадара Трусіка, падаецца, называецца, і нейкая яшчэ адна. Пра проста Трусіка я дакладна памятаю, бо я чытала нават водгукі дзеля цікавосці, то там людзям падабаецца. Можете якраз такі паспрабаваць. І, дарэчы, так, на распрацоўцы новая гуля па Іржаваму возеру. Яна называецца, мне падаецца, «Слухі Іржавага возера». Неяк так. І так нас чакаюць новыя пакуты. Але пакуль яна ў распрацоўкі, у Стымі ёсць старонка, там няма ні дэмка, ні нічога, там і прыблізна год, я не памятаю, 25 ці 26, калі не памыляюся. І ўсё. Усё, што ў нас ёсць. Так, у нас тут, дарэчы, ёсць кінцо, але я не ведаю. Падаецца, яго можна будзе паказаць. Добра, пачнем з першай часткі. Наша Іржавае возера, якраз такі гатэль, які пабудавалі на востраве Райну. Пашлі. Што у нас тут? Дзе я? Братка, тебе чакаюць. Ці быў я тут раней? О! Яна тут. Гэта зразумела. Нам тут паказалі Лору. Калі вы памятаеце, наша гісторыя якраз такі пачалася са смерці Лоры. Лора — гэта апошняя з сям'і, з якой усё гэтае вар'яцтва і пачалося. І калі вы памятаеце, нарадзілася яна даволі цікавым спосабам. Гэта мы праходзілі ў Іржавае возера Карані. Калі вам цікава, то паглядзіце. Так, паглядзім, што ў нас у прынцыпе за пакой. У нас няма стрэлачак вверх-уніз, як было ў першых гульняў, толькі бакавыя. Знаёмыя ўсе. Людзьмі гэта цяжка назваць. Так. Сюды трэба штось уставіць, таму што он не рухаецца. Гэта я не магу ставіць, таму што яны... Гэта трэба пачыніць, каб запрацаваў наш тэлевізор. Таксама штосьці можна будзе зрабіць. У нас ужо былі заданні з такім. Так, гэта у нас не адчыняецца. Тут зачынена. Ого. Так, пакуль мы камбінацыі не ведаем, зразумела. Тут у нас штосьці можа будзе зрабіць. Калі яно інтэрактыўнае, з большага можна. І нават наша... Що яно так попікселилось? Яке низькополігональне. Так. Мы не перший раз з тобою сустракаемся. Гэта наш дэтэктыв. Калі вы памятаеце, падаецца, у якой часткі? Не ў гатэлі. Я не памятаю, якой часткі пазбегнуць куба. Мы даведаемся, што, на жаль, так выйшла, што ўся так як Лора памерла, хтосьці павінен гэтым всем кіраваць, дапамагаць гаспадару Саведа і так далей, і яны абралі нашага дэтэктыва. Яго звуць Дэйв. Мне трошки холодна. Ці Колт можа яшчэ вызначаць, чаго там літары нейкія, што ён прыхварэў. Это не літары. Знайшлі нейкі ключик. Не клікаецца. Пятнашки. Зразумела. Тут што? Перавесці ты на гэта. Так.
не з таго пачала, але ўжо як еў. Ты ідзі наверх. Ты таксама ідзі наверх. Ты ідзеш на низ. Ну што, трэба будзе падумаць, таму што нам трэба ўвогуле вось гэта перавесці. Спачатку трэба з ніжніх ці верхніх пачынаць, тады будзе прасцей за ўсяго. Вось, гэта мы сюды заведзем. Калі я зраблю так, то што будзе? Загадка будзе. Так. Па-па-па-па-па-пам. Цяпер мы павінны гэта праташчыць неяк сюды. Вось так, гэта ўверх, а гэта ўніз. Так, цяпер слухайце, я з першага разу з гэтым разабралася. Так, кавалак некага фотаздымку. У нас такое ж было таксама. Калі што, я кажу, што ў нас гэта было не ў тым плане. А чаму? Штосьці тут. Неяк абразіць распрацоўшчыкаў, гэта наадварот у плане, што... А што у нас у кішэніцы? Тыпу, прикольна. Ага, А, гэта нам трэба будзе на кіно паглядзець? Таму што вось гэта акторы, якія граюць нашых галоўных персанажаў. Ага, зачынена, я зразумела. О, яшчэ кавалак. Ну? А, тут можа. Гэта, значит, 4? А тут, можа, чогосьці не напісана. Може, прожу? Не прожу. Тут так само нічого нема, падаецца. Зачынена. О, зноў, мы тэлефанавалі. Так. О, тут новый тэкст, бо у нас калісьці такі буклетик быў, так, дзе было напісана, што вось мы там дапамагаем з ментальнымі праблемамі і так далей, а тут мы дапамагаем вам трымаць у гармоніі усе ваши, ну, субстанс, не ведаю, як перакласці правільна у гэтым кантэксце, ну, ўсё ваше мінулае жыццё, то бок, да, вот тут колесо сансары, перараджэння, так. Ага. Так. Пасля таго, як вы якраз такі вы скончыце ўсе нашы праграмы па паляпшэнню вашего ментальнага здароўя, вы адчуеце сябе перанароджаным. Ну, мы уже з вами тут эксперты па збегнуць кубу і іржаваму возеру. Мы з вами ведаем, што перанараджэнне тут у буквальным сэнсе можа азначаць. Так. Щось я виключила чи включила? Ага, я ж казала,
ключик сюди підходить? Підходить. Древляний кубик. О! Так, пінжак знайшли. А що писати? У нас уже было такое задание. Тут тяжкость у тым, што гэта ся па-ангельску. Ну, подумаем. Зноwu гэта незразумелы кусцік. Я магу его... Ага, бачыце? Толькі вось пытанне, а для чаго... Ой, мінутуць. Ну, для чаго ты нам гэтая галінка патрэбна? Добра. Так, люстэрка, ён кажа, што яму холодна. Прикольно. Ха. Странно. Привіт, Лори. Это, конечно, цікаво. Так, к нам застався кавалак ці два ось тут. Штосьці я магу, можливо, яшчэ адрэзаць, і наше... Я магу її прицягнуць ось сюди. О, добре. І галінка. Аловак. Тут я нічого не можу зробити. Тут так само. О, можливо, ти тобі гэта? Ні, ти не хочеш їсти. Ні? Так, а что у нас тут может здесь быть? Слухайте. Ну тут нет, тут у нас квадрат, а нам, бачите, треба щось кругле. Так, прикольно працює. Ага. Ні. То я розумію, що треба некий кавалок магчыма чогось. Ага. Наші типові значки. А куди їх можна вставити? Цікаво. Може, тут нічого можна зробити? Нам треба знайти запальнички. Будеш кушати? Ні, не хочу їсти. Що ми можемо ще зробити? Можем не дописать. Ножницами не отрезать. Галинку дать? Не. А, можливо, шнур телефону порезаний? Що хтось нам щось підкинув. The Woman. Ми повинні написати The Woman. Давайте. Женщина. А пробел тут есть? А есть. Я с помилки написала, я написала в множному ліку.
загадка, так? Так, месца проста ў розуме, якое дапамагае рэфлектаваць над мінулым і будучым. Можа, давайте наперад. Ну, куб, напрыклад. Не brain? Мозг? Может, cerebral? Так, трэба, значит, шукаць. Калі ты дыслектык, конечно, яно цяжэй. Не, тут нічого не дасць. А што я магу яшчэ зрабіць? Навошта мне аловак? Што я магу аловкам? Ці напісаць? Ці штосьці сцерці? Не. А дзе я магу напісаць? Ну, вось тут не зразумела, што. Ну, напрыклад, 4 Джо, умоўна кажучы. Добра, а 4 00. Гэта номер тэлефона, а гэта тады што? Я трэба дагадацца, G, якая па... О! Привет. На. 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 Ну, поглядели на нее. И штосьці не то. Ну, умовно кажучи, штосьці кудысьці трэба поставить. Стоп. Я толькі вось магу, толькі адно чамусьці загараецца. Так. О, дарэчы, а гэта не гэта? Штосьці. Extra achievement? Окей. Але гэта не дапамагло! Мне на зракі ваши экстра... Да хто... Рано отшапись. У меня тут сапраўдныя Я, дарэчы, не паглядзела, калі я пачала записывать. Так. Што вось як гэта пачыніць? Сцізорак. О, стоп. Ёй ідэя. Не ўпэўнена ў ёй? Не подходит. Просто я хотела отбросить. Цікаво. Може, я тут щось не так роблю? Слухайте, я у розгубленості, правду кажучи. Я ще можу контраст. Гэта той ж самый кост? Што вось гэтая галінка занадта добра выглядае. Я не разумею вось гэтага надпісу, які ў гэтым буклетике. Не синяя вуаль. Ди. А хто Ди? Гэта я. Типу сюды не заглядывать? О, это единственное, что подходит. Правду кажучи. Ножницы приберу. Ось тут что треба зробити.
Кажы, што, дзе? Я магу адчыніць твою? Тэхнічна тут жа няма ніякага замку. Ну, тут таких символів нема. Ну, так кажучи, наприклад. Але що зойде за нулік? Цицька? Ну, наприклад. А G? Тут нічого на G не подобно. Я закопаю. Ну, выглядает... Што мне рабіць з 3 гэтымі прадметамі? Тут штосьці. Ну, тыпу, унутры гэтай канапы. Час я тут таксама не магу ніяк паставіць. Бо я не ведаю камбінацыі. Та халера, що це таке за гульня? Чому я адразу не зразумелая? У меня 3 прадметы. Галінка, ножницы і аловак. Што з імі рабіць? Вось гэта незразумелае, нібы недапісанае. Я магу тут недзе патыкаць, штосьці адвярнуць, дапісаць. Каму патрэбна галінка? Лора, ты делася? Лора нема. Лора зникла. Ха. О! Ну, конечно, я ж усё не паспрабавала, а тут хадзі. І колькі я ўжо гуляю ў гэтай гульні, ўсё не магу навучыцца. Так, мне патрэбна выйсці адсюда. Я знаю, што я рабіў гэта раней, але дзверы зачыненыя. У сэнсе рабіў раней. Ты раней выходзіў, ці ты у сэнсе заходзіў сюды? Чаму я думаю пра яе? Я ніколі не сустракаў гэтую жанчыну. Гэта проста была яшчэ адна справа о забойстве. Ну так. Уся гульня, умоўна кажучы, пачынаецца якраз такі з таго, што Лора мёртвая. Што я ведаю пра яе? Як яна памерла? Правильно. Що ти? Ключик. Ой, аловак, ти чого? Зараз. Так. Справа 23 може бути ключом для того, каб я пазбегнуў свайго розуму. Може, має бути адказна. Дай. Далі ключик. Залаты ключик у нас буде. Не, майнд не може бути. У нас майнд і так ёсць. Залаты ключик ось тут бачу. О, халера, колькі тут усяго. Так, доказы. Жанчына была знойдзена памерлай. Забойства ці самагубства. О, слайд, прикольно. О, нарэшце мы зможам паслухаць. Вось гэтая штука нам таксама патрэбна. А гэта
то в алфавітному порядку треба розставити? Тоді ей. Магчимо, тут треба поставити по назві, тоді буде тяжко. A, B, C, D, F. Ой, де ми? Сюди. F, G. Так. Не. Может, самый великий, ты самый маленький? Ага, ты руны поміж собою. Ван Гог. Покуль не розумію, як це розставити. Ладно. О, гэта для слайда. Ставим. Включаем. Справа 23. Так, справа 23. Смерть Лори Вандербум. Доказ А. Тіло жінки. Доказ Б. Доказ Б. Доказ Б показує нам гэта. Доказ С. Доказ Д. Доказ І. Піс. Покуль тоді так покинем. Давайте поглядим на проектор. Ага. Ну, ми якраз таки гэта... Як эту штуку? Так, ось так. Ага. 5. А коли ми наведем на люстерка. Бачу. Чотири. Ага, годинник. 5, 4, да? Ля-ля-ля-ля-ля. Стоп. Во, X, стрелочка з X буде. Стрелочка з X буде 5, а стрелочка з кубкою буде. Зараз. Бе-бе-бе-бе. Стрелочка з X 5, а ти будеш 4, так? Запалки. У нас будуть запалки. Окей. Так, сюди нам сказано. Ось. Тіло жінки. Ти сюди? Чи куди? Так, тримай запалки. Ага. О, цицка. С. Куб. Зі. Спиралька. Окей. Ну, один на месте покуль нам тут подходит. Так. Цицка. Цицка. С. Куб. Такий перекреслений. Куб. Зі. І опошня була спіраль. Зі. Що спіраль у гэта? О! Тип. Ну, типу, ізолента. Кайф. Йо. Так, окей. Послухаємо нашу кассету. Mr. Vandermeer, Господар Вандемер. please tell me about your dream. Коли ласка I was watching TV. Ага, я глядів телевізор. It was me on the screen, Гэта быў я на экране, but I looked different. але я выглядаў real. інше. And then I said, І тоді я сказав, Enin xis lenach. Did I talk backwards? ага, ці я розмовляю наоборот. Стоп! Я опошнє слово запам'ятав, там було 9. Я ще раз, що я...
Як він сказав? Стоп. Did I talk backwards? Стоп. А, ні, не показує. And then I said, Enin xis xis Сик, сик, lenach. сик. Did I talk Chana. backwards? Так. 669. А перша яка була? Яка була перша? Channel. А, ось. Канал 669. Канал 6. 6. Ладно. А, тут, наверное, один был. Channel 12. Дякую, великий. Channel 67. A place of relaxation, a place to empty the mind, reflect on the past and the future. What? Озеро! Зараз. Блін, хто мені цікаво це все озвучує, тому що голос такий приємний ось. Так, Зелейк. Ну, відомо в озеро. Що ж ми гэта? Ептить. А тут я не могу отразить? Потелефонуй 14. Голова. Потелефонуй 14335. 14335. Окей. Тут щось буде нове? Ну ні, тут може я вже буду то просто щось писати. Телефонуємо. Так. 1 4 3 3 5. Ні, 3 не отримується. Ой, не, 1. Не, 1. А? Еще. 1 4 3 3 5. А можна тут лічбочками зробити? Типу я на клавіатурі. Можна? Ні, нельзя. А или як? Воно не крутиться. Бачите? Як я повинна телефонувати? Один. 4. Во, воно... Ну залічи. 4. Ой-ой. 3. Detective Vandermeer. Детектив Вандеміров. Так. Hello? Хіво. I do hope you're enjoying your stay. Я сподіваюся, ви насолоджуєтеся своїм номером. Де? Where am I? A place to empty the mind. Місце, з допомогою якого ви почистите, ну, свій розум. Де? What? Що? Be warned, some find this place hard to leave. Будьте осторожні, ті, хто знаходять це місце, їм тяжко його покинути. Як я сюди How потрапив? do I get out? Ах, як отсюди Look through the keyhole. Поглядіть у скважину. Окей. Лора, не дуркуй. Ага.
Гэта на... Ба-ба-ба-ба-ба. Я ўжо забыла, як павінна быць. Так, падаецца. Так. Ключ трохкутнік. Ага. Лора! Лора! Не Лора. Ключ трохкутнік. Ну тут-то не трохкутнік, тут нам круг патрэбен. Кола? Ключ трохкутнік. Не табе. Ой, ой, ой-ой. Ключ трохкутнік. Ну сюди яка не падойдзе, зразумела, але ну трэба патыкаць. Што ж мы? Так, а дзе люстэрка я пропусціла? О. О. Што не. Штосьці не то, але у нас цыгарка ёсць. Это штосьці дазначыць. Я магу падняць себе. Мо подсказку дадите нейкую? Не? Так, а тут что нам треба было собрать? Медикаменты. Тут рецепт повинен быть. Частка сукни. Нет, тут она уже нам не потребуется. Тут у нас зачинено. Тут нечто незразумелое. И вот тут, магчыма, нам тут не хапае книжек. Может такое быть? Может такое быть. Новый слайд. Мы будем голиться? Так, я это зачиню. Алфавит. Алфавит. Окей. А что у нас в алфавите? Гэта распрацоўшчыкі? Опа! Ага. Угу. А ну-ка. ABCD. Так, и у нас, значит, у нас есть трехугольник наш. Не наушник попал. У нас есть трехугольник. Куда его лепануть? Трикутник Т. С. Трикутник Т. С. Опа! Порядок книжек, як у нас повинні стоять. Чи. Саме маленьке тут. А тут які однолікові. Так, это... Ха-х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 а. Пу-пу-пу. Ну, магчыма, гэта вось гэтая цёмная кніжка, да? Так.
падаецца самае маленькае, не? Гэта аднолькавае. Так, мне трэба яшчэ раз паглядзець. Дзе яно тут было? Дзесьці на апошнім. Вось. Гэта падаецца самае маленькае, вось гэта падаецца роўнае. Тут высокае, маленькае, роўнае, высокае. А тут просто па... Тады паспрабуем так. Самае маленькае. А якая самая маленькая? Вось гэта будзе самае маленькае. Самае маленькае, роўнае, высокае. Опа! Адзін знойдзе смерць, іншы знойдзе штосьці і 3 бутылікі. Што за забля? А, гэта шкляное... О, шкляное вока, яно круглае. Гэта мы ўжо видзелі. Так, апраны 1. Во. Оленю вочы ўставляем. О! Так. С минулое. Трохкутник. Сучасный, хочу сказать. Так, и спираль гэта будучыня. Пакуль больш загадак, чым адгадак. Так, табе трэба ўставіць гэта вока. Ага, окей. Так, у нас па-першае яшчэ ёсць новы слайд. І вось гэтая штучка. Ага, металёвы куб. А ў іх парадак. Ну ладно, можа я змагу просто... Добра. Щось придумаем. Раней часу мы не будем паніковать. Так, теперь нам потрібен інший слайд. Ось. Так, калі ласка, достаньте гэты. Это новые? Да, слайд номер 2. Закрыли. И глядим, что на слайде номер 2. TV 588. Порядок показывает. Так, еще раз. Крумкач. Детектив. Женщинка. Душа. Так. Так, спочатку у нас Крумкач. Тізі. Тізі. Ну, хай буде Ей. Тізі Ей. BS. Тізі Ей. Гэта тут падаецца. Давайте.
Вось тут цяжка. Ну вось гэта домік і вось горы, так, так. Па мору вось так толькі будзе. Ці ось сюди треба було. Не-не-не-не-не. Тут. А куди далі? Блін, мені тут понадобиться подсказка, бо я не розумію. Так. Я адмяніла випадкова? Так, ось гэты провулок. Я могу поднять неяк? Так, я думаю. И конец. Значит, нигде не так прийшла, да? Треба буде подумати, де я не так прийшла. Ці що? Ці... А для кого? А для чого? Так, у нас є рушник ще. Тобі потрібен рушник? Ні, він нічого не каже. Ні? Так, а наш... Тут ми розібралися. У нас там ще були символи, які нам показували. Вже не пам'ятаю. Так, это я зробила. Тут ми сюди ставимо. Тільки мапа зосталась. Ось це незрозумілі пам'ятки. А, ні, це не... Рушник доходить. Це... А эту штучку я мою. Я вось гэта могу забрать. Что тады, что тады. Так, у нас яшчэ было ось тут. Зараз праверым. Ой, могу рухаць, так, окей. А колесико мышки вы не хочете? Окей. Не, я лепей буду поособку. Ось у нас есть трохкутник. Это где? Ось гэтыя 3 штукі, што значыць? Ті. Трикутник TS. Трикутник TS. Больше нічого нема. Лора знов тут. Лора знов. Ага, у нас є ще щось будзе з годинником. Що ще будзе з годинником. І треба розгадати мапу. Ну тут є щось. Це незрозуміле. І в око його тільки одно. Старт. Ну старт зрозуміло. Ось наш старт.
так? Вось мы на пазіцыі. Стартуем. Далей нам патрэбна вось гэтая дарога. То есть далей нам... Не, стойте. А як отменить? Як тебе отменить? Як я тебе отменял? О! А не, я так не могу. Не, я могу. Ну, умовно кажучи. Не. Може, ось так? Я не ведаю. Так, потом наш гэты. Ну так. Умовно кажучи, не ведаю. Так. А где тут камені могут быть? Ці гэта высп. Что тут некие камені? Ну, хай буде так. Ау. Це так. Штосьці здесь я не ту роблю. Просто ось гэтую частку я тут, да я упевнена. Так, яшчэ раз. Я разберуся. Ось наш старт. Далей мы ідзем сюди. Ну, типу. Окей. Може, ось гэта мається на увазі. Так, домики. Ба-ба-ба. Ось так. Може, ні. Може, ось так. Тепер ось так. Так.
каб яно пупух. Зразумела. А дзе нам яшчэ ўзяць вадзічкі? Тут-то ў нас больш няма. І круг у нас ёсць. А на круг мы што лавіць будзем? Ты штосьці скажаш? Ты больш размаўляць не хочаш. Окей. Я зразумела вас, дэтэктыв. Не хочеце, так не хочеце. Ну, а пакурыш? Не. Пакуль з табой не зразумела. О, матылік. Так, далей, где наш мотылік? Мотыль? У сэнсе знік. О, окей. Усё, у мотыля была толькі адна справа? Ну, не той, как вельмі дапамог, я хочу сказаць. Але хай яго. Ну, ось штось додалося. Ще один. Ага, потиху збираємо. А куди? А, все. Так. Ага. А як опустить? О! Опа! Так. Вока номер 2. Я могу их переносить в інший покой? Я не могу поглядеть у люстерку. Бог, это може моє ілюстрування? Свои воспомины. Бу! А куди нам, типу, ось сюди вийти треба, та? Ті що? Ті що? Куди йти?
дзе кнопачка? Ось. Ты що таке? Ой, давайте на гэтым скончым. Мне трэба падумаць, бо я штосьці не разумею. Бо тут ёсць падказкі. Як мы можам заўбачыць, што гэтыя пакойчыкі, яны рознага колеру. І я у кожнай гульні быў свой нейкі колер, умоўна кажучы. І калі я не памыляюся, нейкі быў свой узор, таму я пагляджу на ўсялякі выпадак. Магчыма, гэта з гэтым неяк звязана. Зноў жа у нас тут трэба пакойчыкі, дзе ёсць, як то кажуць, тут бачна, што ёсць. Для выхада пойти за нізка это все вниз, так. Опа. Магчыма, штосьці дзесьці я ўжо пачала знаходзіць. А тут якраз. Гэта можете пачаць. Гэта типу пераходы, але тут зачынена. І тут няма куды больш выйсці. Таямніца. А тут бокавы фота типу толькі так. Ну так. Слухайце, цікава, нічого не хочу сказаць. Цікава яшчэ як, але ўвогуле не зразумела. А ну-ка. Та, можа тут не адзін нейкі варыянт, а некалькі там перамяжоўваць, тыпу, дзесьці штосьці знаходзіць, тыры-пыры, і потым вось так. Але гэта давайце ўжо паглядзім у іншай серыі. Мне трэба, канешне, падумаць, галаву пачухаць. Ну, цікава, цікава. І кіно давайце ўжо тут таксама ў наступны раз паглядзім, бо я так разумею, я адсюль пакуль не вырашу гэтую загадку, я выйсці не магу, я толькі у меню магу выйсці. Бачыце, тут няма стрэлачкі. Так што так, парадокс, я гляджу, пачаў моцна. Не той, каб там з простых нейкіх загадак, але, можа, пройдзем, штосьці даведаемся. Як заўжды, нагадую, што я вас вельмі люблю, што дзякуй вялікі вам за ўсе інтэракцыі. Не забывайце, што вы заўсёды можете пісаць каментары. Я толькі буду вельмі рада, калі вы напішыце штосьці з прапановамі наконт гульняў, з прапановамі, як можна рашыць загадкі, можа, я чагосьці не заўважыла, усялякае бывае, вы сваім свежым позіркам усё заўважылі, і вось калектыўна будзем рашаць гэтыя загадкі. Вось. Не забывайце, што вы заўсёды можете паставіць падабайку, можете паставіць дызлайк, але калі гэта дызлайк, то, калі ласка, скажыце, чаму, каб я палепшыла якасць сваіх відэо. Ну, калі гэта нейкі тэхнічны. Калі гэта ўжо справа ўва мне, то выбачайце. Тут уже што ёсць, то ёсць. Дарэчы, я тут менш зрабіла гук. Ну, тут, в прынцыпе, у гульнях Rusty Lake і Cube Escape цяжка з гукам, бо у іх або гук ёсць, або яго поўнасцю выключыць. Тут ты цішэй саму гульню не зробіш. Таму я ось без намагалася гэта раз зрабіць цішэй. Ці спрацуе гэта, ці не, скажыце мне, калі ласка, кіно будзе, тому што ўжо калі на пост, калі на рэндеры, так на монтажу я буду гэта глядзець, я не зусім ведаю, як мне гэта будзе змяніць. Ось, неяк вось так.
Нагадую, што меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы з вамі яшчэ абавязкова пабачымся і пачуемся. Па-па!